на гэтым тыдні я разместил жартаўлівы пост со здымкаў серыяла, где я играл санитара и написал, что типа працаўладкаваўся на працу, стартанул, там на старте понад 4000 злотых. Сябры, дзякуй вам за то, что вы так шчыра мяне віншавалі. Вось, прабачце, можа, кагосьці я вёл узман, і ён крышышку там на мяне, як кажуць, палякі, вкурвился, что вось я там падмануў. Ну, я вам скажу шчыра, я узгадаў, як у студзені наша Ніва взяла мой пост с Фейсбука, где я там еду на ровары в Убере. Думаю, ну-ка, дай-ка я заделаю вось гэтую типа тему. И яны купіліся, и я думаю, что об гэтым варта пагаварыць не з той кропкі гледжання, што я вось такі там типа, ну, такі жартаўнік, такі прикольны дзяфан, да? Менавіта з той кропкі гледжання, што такое сучасная журналістыка, грантавая журналістыка, да? Яе ўзровень. Нашая лідарка увесь час просіць грошы для сваёй інфармацыйнай абслугі. А інфармацыйная абслуга зусім адбілася ад рук за халяўныя грошы і свінячыць на поўную. Перадруковываюць белту без тлумачэнняў, без аналізаў. Паказваюць, што ў краіне, у нашай, у Беларусі нармалёвы прэзідэнт, нармалёва ідзе жыццё, людзі сябе жывуць, отмывают гаманцов Лукашенки. И вот эти бизнесы, белые, построенные с нуля, а тут никаких претензий нет. Да, эти активы, это купленные это уже там, в 18, в 19, в 20 году. До этого гигантские компании, построенные фактически с нуля. Там, в случае Машинского, им и родоначальной компании «Отец». Рекламуют товары и послуги режима на гроши, подкресливаю, заходних податкоплательщиков. Про палітвязняў згадваюць толькі ў спецыяльных артыкулах. То бок яны кажуць, глядзіце, вось, яны тут Новы год празднуюць, там ці шут, а тут, а у нас же пакуты, а у нас же людзі ў турмах сядзяць. Не, так, калі трэба, там напішуць пра палітвязняў, там пра тое, пра хтосьці там, хтосьці уехал з краіны. Все тупо без контекста. І у мяне такое ўражанне, што яны просто легалізуюць працу рэжыма. Спецыяльна. З другога боку, калі браць мой выпадак, гэта магчыма праз недахоп інтэлектуальных здольнасцей у галоўнага рэдактара. Бо мне цяжка патлумачыць адэкватнасць і прафесіяналізм кіраўніка, які дапушчае на ресурсе, на першым беларускім ресурсе, дзе пачынаў працаваць там Богданович, Колас, яны валяць неправераныя посты з Фейсбука. Ну, і імя гэтага чалавека Артём Гарбацевич. І таму, Гарбацевич, я табе скажу, і таксама патлумачу людзям, таму што, як справедливо заметил один разумный человек, блогеры, инфлюенсеры, они повинны навучать людей, нести думку. Вось. И тому я лічу, что гэта важно, каб люди разумели, что на что бярэ грошы Святлана на медыа, да, просіць. Тое, што мы зараз глядзім Еўрарадыё, гэта таксама дапамога з гэтых 30 мільёнаў. І што яны робяць за гэтыя грошы? І ці патрэбна нам, беларусаў, пад якіх гэтыя грошы бяруць, такая праца Артёма Гарбацевича ў данным канкрэтным выпадку? Артёмка, лікбез для цябе, магчыма, ты паглядзіш і навучыш сваіх сотруднікаў. Фейсбук гэта ён не з'яўляецца надзейнай крыніцай, і ты мусіш яго правяраць. Асабліва, калі размова ідзе пра асабістае жыццё чалавека, а не пра афіцыйную заяву. І што вельмі важна, калі няма пацверджання з іншых крыніц. Ты што, не знаеш, што павінны былі зрабіць твои супрацоўнікі? Дзе ты вогуле вучыўся? Яны должны былі
звязацца са мной з аўтарам паста, удакладніць, ці гэты факт таго, што я працую у установе медычнай, мае месца. Тое, што гэта не было зроблена, паказвае проста ўзровень твайго кіраўніцтва і ўзровень вашага выдання. Ну, я разумею, што там, понятно, што там адмываеш Тымашэнскага, но гэта ж не перашкаджае рабіць такія, як ёсць песня, да, простыя рэчы, это простыя рэчы, это просто, ну, база, правяраць інфармацыю. Прычым, што чалавек же не памёр, вы ж бачыце, я тут езжу на ровары, можна патэліць, кантакты паўсюль ёсць, можна ж спрасіць. Вось. Зараз пра саму навіну, гэта таксама важна. Ну, напаўненне першай беларускай газеты, ну зараз ужо электроннай газеты. Нават калі б гэта было праўдай, што это за інфармацыя? Ён працуе там, ён зарабляе столькі, раней працаваў там і там. Дзе навінная значнасць? Дзе інтарэс грамадства? Вы што думаеце, што грамадства цікавіцца жыццём Петрухіна? Думаю, што не. Дзе палітычны або сацыяльны аналіз? Дзе пытанне паднімаецца, як беларусы выжываюць у эміграцыі? І людзі могуць справядліва запытацца, а навошта вообще публічыць эту фігню? Якая ў гэтым матывацыя выдання? Навошта нашай ніве пісаць пра Петрухіна? І пра ягоны там, напрыклад, калі гэта праўда, канкрэтны заробак, канкрэтную працу, фізічную, типа прыніжальную годнасць, ну, па іхняму меркаванню, яны думаюць, што праца гэтая у дастаўцы ці праца прыборшчыкам, падсобным братам у медычнай установе, яна прыніжае чалавека. Вось. Я вам скажу, у варыянце са мной гэта мелкая помста за крытыку гэтага жоўтага лістка, наша ніва. І тут маецца схаваны дыскурс прыніжэння. Вось глядзіце, да чаго даводзіць эміграцыя, апазіцыйнасць, блогерства. Быў бы з Франакам, меў бы форсу. Тым больш, што я вам казаў і неаднакратна, і паўтарусь, што мне прадлагалі ад Франака кавалачак, нармалёвы такі. Вось, я і не згадзіўся. Дык вось, з кропкі гледжання журналісцкай этыкі, праца у дастаўцы, бальніцы, то, што там вы бачылі на здымках, не з'яўляецца негатыўнай інфармацыяй. А вось калі гэта падаецца без кантэкста, як часта любіць падаваць наша ніва, то ў гэтым выпадку ён фарміруе сацыяльную стыгму. Паглядзіце на Петрухіна, быў жа чалавекам, да чаго ён дакаціўся. І ведаеце ж, гэта, если, напрыклад, прыбраць мяне, паставіць другога палітвязня, да, ну, гэта цынічна, да, то есть чалавек прайшоў праз рэпрэсіі, сядзеў у турме, был узнагароджаны Светланай орденам нескаронасці, ну, типа, это ж, ну, вы ж разумееце, вось. І тут я ж такі-то не адзін, так выжываюць тысячы людзей. І, значыць, гэта стыгма і пра вас таксама, што вось мы такія Гарбацевічы, да, с роўдамі. Мы тут, адмываем этих, печатаем херню, гасім Ціхановскага за то, што ён херню кажа, ось, Машэнскага адмываем. Мы крутыя, у нас ёсць форса, грошы, нам тут данаты света выпрашваюць, а вы лашары. Лашары працуеце, выносіце там уткі ў бальніцах, прыбіраеце карыдоры, развозіце ежу. Разумееце, аб чым я? І цяпер самае галоўнае, медыа, яны же лічаць сябе медыямі, якія атрымоўваюць гранты. На што? Падкрэсліваю, на незалежную журналістыку. Яны заяўляюць высокія стандарты, типа мы, першае выданне, у нас Колас працаваў з Богдановичам. Яны крытыкуюць прапаганду, і у гэтым выпадку такія СМІ не маюць права рабіць неправераныя рэпосты, публікаваць асабістае, а ў них это асабістае да мяне.
яны не маюць права на скрытае прыніжэнне другіх людзей. Зноў жа, гэта лішнае. Гэта не толькі падрывае давер да канкрэтнага медыя, а гэта падрывае давер да ўсёй незалежнай журналістыкі. Ну і што? Факт не правераны, кантэкст адсутнічае, грамадскай значнасці няма, этычная праблема ёсць, стандарт журналістыкі не вытрыманы. І напрыканцы аўтар невядомы. Аўтар. Вы разумееце, што калі няма аўтара, няма адказнасці. І у іх так паўсюль. Аўтараў няма. Яны проста па загаду франакаў пішуць пасты, і аўтары, яны ж разумеюць, што яны робяць. Ось. Пишут про людей без их удела, без проверки. Ну, что это? Это что, СМИ?